Што аб'ядноўвае Адольфа Гітлера, Іосіфа Бродскага, Джорджа Оруэлла, Энн Эпельбаум, Ларысу Ейніш, Владзіміра Некляева? Правільна, іх кнігі прызнаны ў Беларусі экстрэмісцкімі. Аўтары, якія ніколі б не сустрэліся ў рэальным жыцці, сустрэліся ў спісах забароненай літаратуры. Цуд! З вамі Наста Суханосік у перадачы «Смаленне Віпрука». Сёння пра кнігі і тэксты, забароненыя дзяржавай у сучаснай Беларусі. Што там? Колькі гэтых кніг? А галоўнае, чаму і навошта? Пра ўсё пагаворым. Калі мы кажам пра экстрэмісцкую літаратуру, што прыходзіць у галаву? Напэўна, «Майн Кампф» ці нейкая метадычка, як зрабіць бомбу з рэчываў, якія прадаюцца ў гаспадарчай краме. А вось і не. Экстрэмізм – гэта і лірычныя вершы, і гістарычная проза, і фэнтэзі, і кніжачкі пра каханне між хлопчыкамі ў піянерскім лагеры. Ага. Не верыце? Значыць, вы не з Беларусі. Напрыклад, баладу пра маленькі буксір Іосіфа Бродскага суд цэнтральнага раёну горада Менску ў восень 2022 году прызнаў экстрэмісцкай. Магчыма, праз белыя і чырвоныя колеры буксіра на вокладцы. Раман 1984 Оруэлла з вясны 22 году забаронены. Тут, здаецца, усё ясна. Гэта класічны твор пра таталітарнае грамадства і вялікага брата. Як гэта працуе? Ёсць рэспубліканскі спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў. Там 2349 старонак, і ён увесь час расце. Там можна знайсці усё, што хош, ад CD-дыску «Урок беларускай мовы» да кніжак Платонова «Тайнае мировое правительство». А вось гэта, дарэчы, любімы твор Грыша Заронка. Ёсць у спісе і таямнічыя пазіцыі. Напрыклад, графічны файл AAJG60 RSR20. І калі у вас ёсць вось такі файл, то хуценька выдаляйце. І наш канал, калі што, таксама пад забаронай. Розныя інстанцыі, ад раённых судоў да міністэрстваў, дакідваюць у гэты спіс, як у сметніцу, усё тое, што ім не падабаецца. І па законе за захоўванне, выраб, распаўсюд усіх гэтых файлаў, тэкстаў, карцінак, лагатыпаў, відэа прадугледжана ад штрафаў да арышту. Але вернемся да кнігаў. Ёсць кнігі вось з гэтага страшнага спісу. Акей. Ёсць яшчэ асобны спіс матэрыялаў, якія могуць нанесці шкоду нацыянальным інтарэсам. Акей. Апроч гэтага ёсць нефармальны спіс, якога нідзе няма ў публічнай прасторы. Ён ствараецца праз даносы, рэйды ідэолагаў і розных камісіяў у бібліятэкі і кнігарні. Гэта, вось гэта і гэта прыбраць, спісаць ці утылізаваць. Часта гэта вусныя распараджэнні, іх немагчыма нават аспрэчыць, бо неясна, а што аспрэчваць. Урэшце вынікам стае чацвёрты спіс, як чацвёртае вымярэнне. Гэта самацэнзура, калі людзі самі фільтруюць кнігі, якія ў іх прадаюцца ці проста стаяць дома на паліцах, а раптам убачаць, лепш схаваць ці ў печку. Усё гэта гучыць абсалютна шызафрэнічна, праўда? Адзін з публічных выпадкаў выкрэслівання са школьнай праграмы раману Караткевіча «Каласы пад сярпом тваім» пастараўся вядомы фанат рускага міра Вадзім Гігін. Са школьнай праграмы, дарэчы, выкінулі і расійскамоўныя творы нобелеўскіх лаўрэатаў Святлана Алексіевіч і Александра Салжаніцына. Скандалам стала прызнанне экстрэмізмам выбраных твораў Вацлава Ластоўскага, класіка і аднаго з піянераў беларушчыны. Пра яго фэнтэзі аповесць «Лабірынты» мы рабілі асобную серыю. Ластоўскі пісаў на пачатку 20-го стагоддзя, расстраляны ў 38-м годзе. У яго творах няма нічога пра Лукашэнку, затое там усё пра Беларусь. Магчыма, гэтага дастаткова. Забароненымі аказаліся і кнігі Ларысы Ейніш, Наталі Арсеньевай, Лідзі Арабеі, Владзіміра Некляева. Пад забарону трапляюць і аўтары, якіх мала хто памятае. Вось Алесь Петрашкевіч, драматург і пісьменнік, сябар Машэрава. Пра яго б мы не ўзгадалі ніколі, каб не забарона. Чаму? Загадка. Пад забарону трапілі драматычныя творы, вершаваныя аповесці і апавяданні Вінцэнта Дуніна-Марцінкевіча. Так вырашыў суд, прасці господі, Жыткавіцкага раёна 2 гады таму.
Прычым двухтомнік выпусціла дзяржаўнае выдавецтва «Мастацкая літаратура». Ну, Марцінкевічу не прывыкаць. Яго забараняла яшчэ царская цэнзура больш за 150 год таму. Нагадаю, размова пра класікаў. Дунін Марцінкевіч – адзін з першых беларускіх аўтараў. У цэнтру Менску стаіць яго помнік. Нацбанк выпусціў манету з яго партрэтам, але не дапамагло. Роўна як і верш Янкі Купалы «Хто ты гэткі?». Гэта не тое, што класіка. Гэта маніфест усяго Белліту пачатку 20-го стагоддзя. Але Міхалок зрабіў верш песняй «Не быць скотам». Чым быць хочаш? Не быць скотам, кроўю, потам, не быць скотам. Экстрэмізм? Канешне. Быў бы Купала жывы, адказаў бы па поўнай. Нагадаю, што калі вы лічыце нашу працу вартай, давайце рабіць разам. Усе спасылкі для данатаў пад гэтым відэа. Таксама не забывайце пра падабайку і падпіску на наш канал, калі вам гэта бяспечна. Дзякуй і пагналі! Магчыма, самая прыгожая з забароненых кнігаў «Айчына» Владзіміра Арлова з ілюстрацыямі Паўла Татарнікава. Забараніць айчыну. Гучыць бадзёра, праўда ж? Гэта маляўнічы нарыс па гісторыі Беларусі ад Рагнеды да Касцюшкі. Кніга гонару. Напэўна, у гэтым і ёсць яе віна. Зрэшты, па гісторыі там безліч забароненых кніг. Гэта асобная тэма. Забароненым аказаўся і раман «Сабакі Еўропы» Альгерда Бахарэвіча, адзін з найбольш гучных і папулярных за апошняе дзесяцігоддзе. Забаронены раман «Слон і чырвоны крыж» Сашы Філіпенкі, прычым у якасці бонуса экстрэмісцкім прызнаны яго інстаграм, а на самога аўтара заведзеная крыміналка. Прычына – наяўнасць інфармацыйных паведамленняў і матэрыялаў, распаўсюд якіх здольны нанесці шкоду нацыянальным інтарэсам. Забароны на кнігі ў Беларусі ідуць пакетамі. Таму разам з Філіпенкам у спіс шкоднікаў трапілі Уэлш, Бэроўз ці, напрыклад, Хантер Томпсон, той самы, які пісаў «Жах і агіду» ў Лас-Вегасе. Гаворка пра сотні кніг і аўтараў. Ад Маркіза де Сада да Валера Гапеева. Ад чарнасоценных выданняў праваслаўнай ініцыятывы да, напрыклад, «Лета ў піянерскім лагеры». Пра нечаканае каханне піянераў Юры і Володзі. Там і мусульманскія аўтары, і славяна-арыйскія веды, і Муракамі, і Бёрджес, той, который завадны апельсін. Логікі ва ўсім гэтым знайсці проста немагчыма. Зрэшты, калі вы ведаеце, што адбываецца, напішыце, калі ласка, ў каментарах. Дапамажыце разабрацца, а то мы самі ўжо не можам. Асобны ракурс, які застаецца па-за ўвагай, гэта сітуацыя ў турмах і калоніях, якія ў Беларусі перапоўнены. Напрыклад, у наваполацкай калоніі ўвосень 23-го году з бібліятэкі прыбралі усе беларускія творы. Караткевіча, Купалу, Коласа, усе. У зняволеных забралі кнігі на ангельскай, польскай, нямецкай і іншых мовах. Можна толькі па-расейску. А забароненае паляць. Тупа паляць. Як там рукапісы не гараць? Гэта ў Булгакова. У Беларусі ўсё гарыць. Беларуская кніга ўжо 500 год, так ці інакш пад забаронай. Кнігі Францішка Скарыны палілі маскавіты, якія яшчэ не ведалі слова экстрэмізм. Проста друкаванае слова для іх было бесаўшчынай. Царскія ўлады знішчалі і канфіскоўвалі ў 19 стагоддзі ўсё нярускае. Ад 1793 да 1905 году легальна у нас выйшла па-беларуску 2 кнігі. 2 кнігі за 100 год. Іншыя за мяжой у Львове, Познані, Кракаве, Лондоне. 1930-е. Час, калі ўвесь залаты фонд нашай літаратуры пайшоў у топку. Прычым не толькі кнігі, але і аўтары, карэктары, рэцэнзенты, ілюстратары, урэшце чытачы. Уявіце, што апошнія ўказанні пра забарону кніг главліт БССР выдаваў у 1989 годзе. Саюз сыпецца, а яны складаюць спіски кніг, подлежащих исключению из библиотек и книготорговой сети. Атрымліваецца, уся гісторыя беларускай кнігі гэта не дзякуючы, а насуперак дзяржаве. Ці
дзяржавам, якія тут у нас панавалі. Бо чужыя, з той розніцай, што раней забаранялі і палілі прыхадні, а тут, здаецца, свае. Добра напісаў гісторык Алесь Пашкевіч. Хто хоча знішчыць Беларусь, спачатку забараняе яе кнігу. Згодныя? Не згодныя? Напішыце ў каментарах. А на сёння ўсё. Чытайце, глядзіце, абмяркоўвайце сваё. Убачымся. Пакуль-пакуль.